У ефіры праграма «Навіны рэгіёна» ў студыі Кацярына Градніцкая. Вітаю вас і сёння ў выпуску «Глядзіце». Ордэны за нараджэнне і выхаванне 5 і больш дзяцей. Прэзідэнт Беларусі падпісаў адпаведны ўказ. Тыгру Артёму прывязуць сяброўку, а вярблюдзіцы Аталі сябра магілёўскі заасад рыхтуецца да зімы. Товараабарот склаў больш за 500 тысяч рублёў. Восеньскія кірмашы набіраюць папулярнасць. 14 шматдзетных маці Магілёўшчыны атрымаюць ордэны за нараджэнне і выхаванне 5 і больш дзяцей. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка падпісаў адпаведны ўказ. Згодна з ім, узнагароду атрымаюць больш за 160 жанчын нашай краіны. Ганаровую ўзнагароду шматдзетныя маці Магілёўшчыны атрымаюць на ўрачыстым прыёме ў аблвыканкаме. Па інфармацыі абласнога камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне, увогуле на Магілёўшчыне больш за 870 жанчын узнагароджаны ордэнам маці. Сёлета іх ужо 30. Прыемна кажуць спецыялісты камітэта, што гэтая лічба за апошнія гады мае толькі дадатную дынаміку. Дарэчы, самай маладой маці, якая сёлета атрымае ўзнагароду, споўнілася 27 год. Зараз яна выхоўвае 5 дзяцей. Дош у кватэры. У некаторых жыльцоў шматкватэрнага дома ў Чавускім раёне здарыўся сапраўдны патоп. Камунальнікі распачалі рамонт даху і завяршыць яго да пачатку дажджоў не паспелі. У выніку са столі па сценах кватэр пацякла вада. Дедачка, не знаю, сколько вынесла ўжо. Наверное, бедоў 30 я вынесла сюда. У кватэру Зоі Чыш жыхаркі вёскі Радымля варта заходзіць з парасонам. Цячэ амаль ва ўсіх пакоях. Аказваецца, рамонт даху, які доўга чакалі жыхары двухпавярхоўкі, камунальнікі распачалі акурат за дзень да моцных ападкаў. Я б і так жыла, мяне это самае цякло ўжо даўно. Я б, если б яны не ламалі, я ўжо нікуда не абрышалася, нічога. Думаю, пускай ўжо. Если что-нибудь, уже сами будем делать ремонт. Ну, вчера приехали, поломали все на свете, и вот. От гора ремонту потерпела и кватера Вольги Аураменко, что живе на першем поверсе. На днях жанчына собиралась распачать ремонт. Ремонт вообще-то весной теперь. Когда? Вы видели, какие там стены? Как это все набрякло? Все это замерзнет, все инеем покроется. У нас зима идет. У час моцных дажджоў столь працякала і раней. Жыльцы ўлетку звярнуліся за дапамогай. Прыехала камісія і зрабіла выснову – рамонт патрэбны. Абяцалі адрамантаваць дах у верасні, а вось прыехалі толькі цяпер. Вчора дажджа не было, да, і была хорошая пагода. Ну, тут работа, в принципе, то на пару дней. І... Сегодня практически уже закатали, если бы не была эта ситуация. Ну... Люди работают, поэтому это устраним. То, что нанесли ущерб, а заставлены, людям будем или возмещать, или денежным выражением, или произвести ремонт. Камунальнікі паабяцалі, да канца дня вада перастане текчы, усё ліквідуюць. Жыхары вельмі на гэта спадзяюцца, бо сіноптыкі прагназуюць дажджы. Алена Салаўёва, Віталь Аляксеенка, навіны рэгіёна. 100% пашпартоў гатоўнасці спажыўцоў цеплавой энергіі зарэгістравана ў магілёўскім аддзяленні філіяла «Энерганагляд». Гэта не толькі аб'екты абласнога цэнтра, а таксама магілёўскага і яшчэ 7 раёнаў вобласці. Так, па магілёўскім аддзяленні рэгіструюць пашпарты гатоўнасці 1908 спажыўцоў цеплаэнергіі і 786 цеплакрыніц. Як адзначаюць спецыялісты аддзялення філіяла «Энерганагляд», на ўсіх названых аб'ектах паспяхова справіліся з работамі па падрыхтоўцы да асенне-зімовага перыяду. Такая эфектыўнасць стала магчымай і за кошт таго, што згодна з распараджэннем аблвыканкама, спажыўцы цеплавой энергіі абавязкова ўзгадняюць з філіялам «Энерганагляд» свае мерапрыемствы па падрыхтоўцы да ацяпляльнага сезона. А значыць, інспектары маюць магчымасць прааналізаваць стан цеплавога і электрычнага абсталявання канкрэтнага спажыўца і параяць уключыць у спіс абавязковых мерапрыемстваў менавіта тыя пункты, якія дазволяць безаварыйна працаваць у ацяпляльны перыяд. Становчы вынік прынес яшчэ адзін пункт вышэйназванага распараджэння. Паэтапная рэгістрацыя пашпартоў гатоўнасці дазволіла энерганагляду больш планамерна размеркаваць удзел у камісіях па праверцы гатоўнасці спажыўцоў да ацяпляльнага сезону і больш увагі надаць праблемным пытанням. У выніку да 1 ліпеня 30% спажыўцоў і цеплакрыніц атрымалі пашпарты гатоўнасці. 1 жніўня названая лічба дасягнула 70%. А ўжо ў верасні ў магілёўскім аддзяленні філіяла «Энерганагляд» было зарэгістравана 100% пашпартоў гатоўнасці спажыўцоў цеплавой энергіі. Спецыялісты філіяла «Энерганагляд» нагадваюць, што толькі пасля атрымання пашпарта гатоўнасці спажывец цеплавой энергіі мае права на ўключэнне адпаведных сістэм з пачаткам ацяпляльнага перыяду.
2017 год, який быў аб'яўлены годам навукі, падвядзе вынікі інавацыйнай дзейнасці ў Беларусі і ў прыватнасці на Магілёўшыне. Нагадаем, прадпрыемствы і навучальныя установы павінны былі распрацаваць план мерапрыемстваў, які бы ўплываў у тым ліку і на развіццё навукі ў розных галінах вытворчасці. Так, напрыклад, Інстытут тэхналогіі металаў Нацыянальнай акадэміі навук, што ў Магілёве, знайшоў метад, як павялічыць зносастойкасць дэталяў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Это сталь. Но вот здесь, вот это вот видно, беленькие уже вот полосочки такие, уже наплавлен другой металл, который имеет очень высокую твердость, который будет теперь, вот он и острый, он будет резать долго и не будет долго изнашиваться. Гэта ўзор нажа для сельгасагрэгата, што косіць траву. Яго хапае ненадоўга, бо часта выходзіць са строю. Навукоўцы Інстытута тэхналогій металаў узмацнілі гэтую дэталь, дзякуючы дабаўленню іншага сплаву. Фокус в том, что здесь всего лишь 0,5 миллиметра этого наплавленного материала. И он должен, когда наплавляется на твердое, соединиться неразрывно. Это на уровне атомном. Это значит, атомы этого материала должны проникнуть в решетку, кристаллическая решетка есть такое, и соединиться с атомами другого материала. Тогда это называется диффузия. Тогда это не разорвать. А если просто прилепить, то оно отвалится. Вось як гэта выглядае ў цэху. На нож наносіць крыху парашка іншага матэрыяла. 26 секунд нагрэву і ў разы павялічана зносастойкасць дэталі. Очень много тонких моментов, несмотря на то, что она достаточно простая на вид. И здесь есть и отдельные подогревающие узлы, отдельные охлаждающие. Значит, поле тока высокой частоты распределяется нелинейно по поверхности ножа. По-другому не удается обеспечить равномерный прогрев. Цяпер навінку апрабуюць на адным сельгаспрадпрыемстваў Беларусі. Навукоўцы сцвярджаюць, чалавецтва выкарыстоўвае толькі 15-20% уласцівасцяў адлітых металаў. Задача больш шырока раскрыць унутраныя рэзервы сплаваў. Вось узор алюмінія. Дзіўна, аднак гэты мяккі метал пры выкананні пэўных умоў можа лёгка рэзаць нават паперу. Это просто демонстрация, это не его применение как нож, есть другие вещи. Но это демонстрация того, что вот эта поверхность будет работать очень долго и не будет изнашиваться. Десятки заводов с такого сплава набывают детали у институте и выкористовывают их у машинобудования. Задача, как вытворцы набывали отповедную технологию и обсталевание и сами массово выпускали такие детали. Татьяна Сергейчик, Александр Артемьев, новины региона. У Магілёве на вуліцы Першамайскай адбылося дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам трох машын. Сутыкнуліся вучэбны аўтамабіль, маршрутнае таксі і легкавы аўтамабіль «Ауді». Па інфармацыі дзяржаўтаінспекцыі, ніхто не пацярпеў, транспартныя сродкі атрымалі механічныя пашкоджанні. Як паведамілі ў ДАІ, сёлета зарэгістравана 10 дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам маршрутак. Два па віне іх кіроўцаў. Два чалавекі загінулі, 10 атрымалі траўмы. ДТЗ з удзелам вучэбных аўтамабіляў дагэтуль не рэгістравана. Шарговая хваля восеньскіх кірмашоў у рэгіёне больш за 160 запланаваны менавіта на кастрычнік. У Бабруйску кірмашы пройдуць 7, 14, 21 і 28, а ў абласным цэнтры буйны гарадскі кірмаш адбудзецца 21 кастрычніка каля Палаца культуры в обласці. У сезонным гандлі прымуць удзел сельгаспрадпрыемствы і фермерскія гаспадаркі, спажыўкааперацыя, прадпрыемствы мяса-малочнай прамысловасці. І, як паведамілі ва ўправленні гандлю аблвыканкама, ім рэкамендавана прадаваць тавары па цэнах вытворцаў. Дарэчы, у верасні на Магілёўшчыне прайшло 199 кірмашоў, удвая больш леташняга. Тавараабарот склаў 500 тысяч рублёў. Рэалізавана больш за 225 тонн ураджаю, што гаворыць пра інтарэс насельніцтва. Лідарамі продажу на кірмашах у верасні былі, безумоўна, бульба, капуста і цыбуля. Па традыцыі, у асартыменце таксама садавіна, гародніна, свежая рыба, саджанцы, насенне раслін і траў. Сельгасінвентар. Акрамя гарадскіх кірмашоў, раённыя адміністрацыі ладзяць так званыя міні-кірмашы выхаднога дня. Удзел у восеньскіх кірмашах прымаюць і дамы-інтэрнаты. У Магілёўскай вобласці такіх установ 9, 8 з іх для дарослых. У іх жывуць людзі, якія патрабуюць да сябе асаблівага клопату і увагі. Важным элементам іх адаптацыі з'яўляецца прасатэрапія. Так што ва установах ёсць свае гароды. Прычым нярэдка садавіны, гародніны яны вырошчваюць столькі, што хапае не толькі для патрэб сацыяльнай установы. Наша здымачная група наведала Хоцінскі дом-інтэрнат.
У Хотимскім психонеурлагічным доме-інтэрнаце каля 200 жыхароў. Амаль усім ім прапісана лячэнне працай. І, па словах спецыялістаў, вырошчванне і ўборка садавіны гародніны паляпшае іх псіхаэмацыянальны стан. 140 гектаров земли имеется под садом и огородом. У нас 6 гектаров. Сад занимает гектар. Имеем излишки, можем продать населению, что и делаем, выезжая на ярмарки. Выращивается такими руками трудолюбивыми, нашими проживающими, нашими работниками. Это труд, будем говорить, коллективный, урожай хороший. Поэтому приглашаем всем к нам за излишкой продукции. Частку сабранай капусты шынкуюць, астатня прадаюць. Кажуць, вырастілі многа, самім столькі не патрэбна. Акрамя гародніны рэалізуюць лішкі зерня. Зерно, пшаніцу, авёс, рож, ячмень. Ну, ячмень вот буквально мы прадалі, сейчас 60 тонн на белсолод. Населенню, ну, обращаюцца, мы прадаём. Мясцовыя жыхары сцвярджаюць задавальненнем набываць гародніну менавіта ў доме-інтэрнаце. Ды і ведаюць, для гэтых людзей праца на зямлі – добры фактар іх адаптацыі. Андрэй Шуляк, Таціана Сяргечык, Юрый Аўласцоў, Навіны рэгіёна. У Магілёўскім заасадзе завершаюць падрыхтоўку да зімоўкі жывёл. У зімнім рацыёне не толькі звычайныя кармы, але і дадатковыя – агародніна, бульба, морква, буракі, кукуруза. Узмоцненае харчаванне дапаможа жыхарам заасаду лягчэй перанесці маразы. Статак зубраў зможа харчавацца яшчэ і азімамі, якія спецыяльна пасеялі для гэтых жывёл на суседнім полі. Для новага жыхара заасаду лася памянушцы добрый назапасілі асінавае і альховае галлё. Большасць кармоў для траваедных нарыхтоўваюць навучэнцы агралесатэхнічнага каледжа. Штогод нарыхтоўцы кармоў на зіму тут аддаюць сур'ёзную ўвагу. У заасадзе больш за 300 жыхароў, а стане яшчэ больш. У бліжэйшы час тыгру Артёму прывезуць сяброўку, а вярблюдыцы Аталлі – сябра. У нас 7 групп механизаторов заготавливают для них корма. У нас 300 гектар земли. Зерно мы произвели более 600 тонн зерна. Так, 150 для них в наших хранилищах. Сено 120 тонн в хранилищах. У нас еще прошлогоднее сено. Это все заготовили механизаторы. А вот есть еще 4 группы лесников, егерей. Те заготовили корма другого типа. Веточный корм. 5000 веников заготовлено. Фінальны этап розыгрышу Кубка Беларусі па баскетболі пройдзе ў Магілёве. У галоўную частку маючых адбыцца спаборніцтваў аўтаматычна прайшлі 3 самыя моцныя каманды па выніках леташняга турніру. Барацьбу за кубак павядуць яго дзеючы ўладальнік Цмоўкі Мінск, фіналіст мінулага розыгрышу Гродна 93, магілёўскі Барысфен. Чацвёртай камандай на кубку стане пераможца супрацьстаяння паміж другой камандай сталічных драконаў і віцебскім Рубонам. Рэкардсменамі па колькасці заваяваных кубкаў Беларусі з'яўляюцца Цмоўкі Мінск, якія перамагалі ў 8 турнірах запар. Гульні сёлетняга кубку адбудуцца ў спарткомплексе «Олімпіец» з 6 па 8 кастрычніка. 6 октября 18:00 у нас первая игра с командой Гродно 93. Это наш принципиальный соперник, которому мы в прошлом году в игре за второе место, будем так говорить, в серии в последней игре в нервной очень проиграли. Ну, как будут готовы ребята, и мы всех болельщиков ждем 18:00 поддержать нашу команду в игре с Гродно 93. І напрыканцы пра надвор'я атлантычны антыцыклон з дажджамі і ветрам. Такое восеньскае надвор'я зараз пануе на тэрыторыі Магілёўскай вобласці. Разам з тым, па інфармацыі Аблгідрамета, тэмпературны фон вышэй за кліматычную норму. У дзень ад 7 да 14 градусаў цяпла. Але ўсё роўна сіноптыкі раюць апранацца цяплей. По всей территории пройдут дожди, несколько они ослабеют в субботу, местами будут отмечаться кратковременные и усиление ветра. Усиление ветра 5-6 октября в отдельных районах до 15-20 метров в секунду. Вот такая на этой неделе будет дождливая, прохладная, ветреная погода. Осень. Яшчэ больше навін на нашым сайте tvrmagilyov.by. А я з вами развітваюся. До сустрэчы!